Паважаныя сябры, сёння ў нас у гасцях ксёндз-пробашч Гродзенскай катедры Ян Кучынскі. Калі ласка, ксёндз Ян, некалькі слоў раскажыце пра сябе. Ну што ж, пасля можна расказаць, нарадзіўся я ў Воронаўскім раёне, а менавіта ў парафіі Забалаць 24 чэрвеня 1975 года. Таксама ў Забалаці скончыў сярэднюю школу. Пасля школы паступіў у Гродзенскую духоўную семінарыю, якую скончыў у 98 годзе. Пасля духоўнай семінарыі быў скіраваны да працы душпастарскай найперш у Ліду, у парафію Слабада, потым у Тракелі. І ў Тракелях таксама прабываў як вікарый, потым прабываў таксама паўгода як поўнячы абавязкі пробашча. З Тракеляў ксёндз-біскуп накіраваў мяне да Рыму ў 2000 годзе. Там я скончыў вучобу ў папскім літургічным інстытуце, получыў ліцэнцыят і вярнуўся сюды нашу ліцэзію. У 2004 годзе, а менавіта 26 верасня, я афіцыйна прыняў пасаду пробашча ў нашай базыліцы катэдральнай. Менавіта в эту нядзелю мы адсвяткавалі 6-ю гадавіну маёй душпастарскай працы ў Гродні. Напэўна, нашых вернікаў ксёндз цікавіць як чалавек, чым займаецца ў вольны час, чым цікавіцца, можа, мае нейкае хобі? Ну, такого асаблівага хобі ў мяне няма, але калі ёсць хвілінка вольнага часу, стараюся проста выехаць на прыроду, выехаць у лес, проста, так як гаворым простым языком, пабадзяцца па лесе, пабыць проста на лоне прыроды. Таму што, вядома, горад – гэта горад, шум машын, тым больш цэнтр горада. Гэта ўсё надоедае памалу, але хочацца іменно аддацца ў малітву, у супакой, у лесе, пахадзіць, паразважаць, паглядзець, якім цудоўным Бог сотварыў гэты свет. Як ксёндз сказаў, ужо 6-й год у нашай катедры, хочацца трохі ведаць пра гісторыю нашай прыгожай святыні, пра яе адметнасць, чым можна ганарыцца на сённяшні дзень, што ёсць цікавага для чалавека, які можа прыйсці ў гэты храм? Ну, што ж можна сказаць пра катедру, пра наш фарны касцёл, так яго называюць традыцыйна, фарны касцёл. Гэта, скажам так, ізюмінка альбо візітная картка горада Гродна. І ўсіх тых, хто прыязджае ў горад, калі штосьці запытаеш, так, я ведаю плошчу, ведаю гэты вялікі касцёл, фарны касцёл у горадзе Гродна. Касцёл быў пабудаваны на просьбу, альбо, можа, нават не на просьбу, толькі на загад яшчэ караля Стэфана Баторыя. Гэта была вельмі вялікая такая задумка запрасіць у горад Гродна адцоў езуітаў, каб яны пабудавалі кляштар, свой калегіум, таксама касцёл мураваны. На гэту мэту ён пасвяціў 10 тысяч польскіх злотых. Это была вялікая сума. Але яго мара збылася трошкі пазней пасля яго смерці. Толькі ў 1622 годзе прыехалі айцы езуіты ў горад Гродна і распачалі сваю дзейнасць. Вельмі цяжка было распачаць будову гэтага касцёла, таму што былі войны. Горад вельмі шмат разоў і палілі, і грабілі. І толькі ў 1678 годзе было пасвячэнне камня пад будову гэтага касцёла. 5 гадоў патрабілася толькі для таго, каб зрабіць падзямелье і фундаменты касцёла. У 1700 годзе правінцыял айцоў езуітаў першы раз на зялёныя святкі адправіў у гэтым касцеле яшчэ не скончаным святую імшу. У 1705 годзе было асвячэнне гэтага касцёла, падчас якога былі прысутны таксама і кароль Польшы Аўгуст II і цар рускі Пётр I. Так як я сказаў, касцёл яшчэ быў уже сам будынак касцёла, сцены і вежы, і таксама купал ўжо ўсё было зроблена, але убранства касцёла было яшчэ пустое. То есть не было алтароў. Быў толькі адзін алтар галоўны, які сёння з'яўляецца алтаром святога Міхала Архангела. Такім чынам, наступныя гады касцёл набіраў сваёй, скажам так, якасці і свайго хараства. У 1709 годзе
архітектор Пойкер запраектаваў і былі зробленыя 6 бакавых алтароў. У 1715-16 годах былі яшчэ дароблены 4 алтары, а ў 1725 годзе быў зроблены алтар Маці Божай Кангрэгацкай. Галоўны алтар, які з'яўляецца, скажем так, самым такім цэнтральным пунктам у касцеле, быў запраектаваны і распачалі яго рабіць менавіта сённяшняга дня, 29 верасня 1736 года. Прыехалі сюды майстры, это быў Йоханнес Шмідт, у яго было 6 яго памочнікаў і один хлапчук, малады вучанік яго. Распачалі на гэту работу, прывезлі з сабой з Кёнігсберга 2 фігуры, а менавіта Хрыста Спасителя і святого Франціска Ксаверія. Яны прывезлі толькі 2 фігуры з сабой, а астатнія фігуры, а ўсіх 50 у алтаре, ўжо рабілі тут на месцы. І што дзіўнага з гэтым алтаром, то, што яны яго пабудавалі на працягу 10 месяцаў. То есть у ліпені 1737 года будова галоўнага алтара была уже завершена, закончена. З тым, што, конечно, трошки адышлі ад праекта, таму што праект быў запраектаваны быў табарнакулюм у форме лодкі. Па невядомай прычыне гэта яны не даканалі, можа не хапіла фінансаў, ці не хапіла іх часу. І цяпер мы видим табарнакулюм такі, які ён і ёсць з того часу. Такім чынам касцёл набыў сваё хараство. Конечно, были дароблены конфессионалы. В 1752 годзе былі зробленыя фрэскі. 14 фрэскаў таксама невядомы майстра намаляваў на сценах. І такім чынам касцёл існуе па сённяшні дзень. Касцёл мае 60 метраў дліны, 30 метраў шырыны. Галоўная нава у касцеле 21 метр высоты. Вежы ў касцеле 65 метраў высоты. Поэтому такі касцёлік, скажем так, маленькі, утульны. Памяшчае ў сябе больш 5000 вернікаў стаячых. Наш ксёндз-біскуп Александр Кашкевіч прыгадаў, што парафія гэта перад усім верныя, вернікі, людзі, якія збіраюцца на супольную малітву. Ксёндз-прабашч, раскажыце, калі ласка, чым цяпер жыве наша катэдральная парафія, якія ёсць ужо традыцыі, можна гаварыць, што гэта ёсць традыцыя, што людзі прыходзяць, малітва і што навенны, можа, якія? Так, парафія это перш за ўсё, конечно, супольнасць вернікаў. Перш за ўсё супольнасць вернікаў. Дзякуючы гэтым вернікам касцёл і пратрываў у савецкія часы, таму што з 1960 года касцёл быў афіцыяльна зачынены, і з касцёла хацелі зрабіць музей гісторыі рэлігіі, а потым хацелі таксама зрабіць зал філармоніі музычнай. Поэтому верники не допустили до этого, сторожевали у день и уночи у костеле, спали просто, мели дежуры свои. І таким чынам яны захавалі гэты касцёл. І яны просто, скажем так, не толькі традыцыйна, а гатовы просто даць сваё жыццё за гэты касцёл. І поэтому вернікі, яны становяць эту парафію. І традыцыі мы на сённяшні дзень стараемся падтрымліваць тым, што праводзім розныя набажэнствы. Напрыклад, у нас кожны дзень адпраўляецца 6 мшэй. Кожны вернік, не толькі з нашай парафіі, а таксама любы жадаючы, который прыязджае, можа турыст, можа проста прыязджае праз Гродна, можа заўсёды зайсці і трафіць на мшу, пабыць, паўчастваваць, памаліцца. У нядзелю, напрыклад, у нас 8 мшэй адпраўляецца. Адна мша ёсць на беларускай мове, і адна мша на палову з расійскай мовай. То есть гэта мша на польскай мове, але літургія Слова Божага праводзіць у нас на расійскай мове. Поэтому таксама ёсць выбар для ўсіх жадаючых. Хто на якой мове сабе пажадае, на такой можа таксама маліцца. Ну і, конечно, праводзяцца у нас такія набажэнствы, як уже трошки такія, скажем так, затрачаныя, як святая імша экзеквіяльная. Святая імша экзеквіяльная у нас праводзіцца супольная святая імша за ўсіх памерлых кожны панядзелак о 7 гадзіне вечара, калі спяваецца экзеквія за ўсіх памерлых, вычытваюцца ўсе памерлыя, адпраўляецца за іх святая імша, і пасля імшы таксама ксёндз моліцца яшчэ пры цалуне. Гэта, конечно, традыцыя, якая уже трошки так забылася, асабеннасці пасля Другого собора Ватыканскага.
Поэтому мы ее стараемся аднавіць і працягваць. І я заўважыў, што вельмі шмат вернікаў прыходзіць, каб памаліцца разам з усімі за сваіх блізкіх памерлых. Таксама другая традыцыя ў нас гэта ёсць кожную суботу святая імша да Маці Божай кангрэгацкай перад абразом. Гэта таксама не было ўжо ад 3 гадоў, мы гэта праводзім. Ўсё набажэнства распачынаецца ў 18:30, чылі палова 7 вечарам. Вядзецца найперш навенна да Маці Божай кангрэгацкай, потом распачынаецца святая імша, падчас якой чытаюцца ўсе просьбы, хто за каго хоча памадліцца, альбо хто захоча Богу падзякаваць за заступніцтва Маці Божай, за якісьці ласкі атрыманыя. Поэтому ёсць магчымасць прыйсці таксама памаліцца за здароўе, падзякаваць Пану Богу. Поэтому такая сама традыцыя, которая таксама была загінутая. Загінутая была яна даўным-даўно ўжо. Таму што цяпер робім усё магчымае, каб пашырыць культ Маці Божай кангрэгацкай, якой цудоўная ікона ў нас ёсць у касцеле і якая была каранавана папскай каронай у 2005 годзе.